Дзень добры, панове! Вёска Дунілавічы. А знаходзіцца гэта вёска ў Пастаўскім раёне Віцебскай вобласці. Былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, дык што, панове, заглянем ды паглядзім, што тут робіцца сёння. Ну і даведаемся, што тут было калісьці. За мной? Дык вось, паважанае панства, мясцовыя жыхары, значыцца, мне тут распавялі, што калісьці вось у 15 стагоддзі вось гэтыя землі, значыцца, і гэтая вёсачка Дунілавічы былі уласнасцю князя Юрыя Сямёнавіча Гальшанскага. І вось тут у Дунілавічах жылі выключна сяляне-даннікі. Вось. Ну, ці яшчэ называлі людзі данныя, якія вось павінны, значыцца, плацілі выключна данінай, ну, натуральной продукции. Ну, кажучи сённяшняй мовай, значыцца, аддавалі пану там яйка, молоко, сало, мясо, ну, курка, свинка і гуска. Дык вось, паважанае панства, з-за таго, што тут жылі менавіта сяляне-даннікі, гэта паселішча, кажуць, і пачалі зваць вось Данілавічамі. Ну, а пасля ўжо напрыканцы мінулага стагоддзя запісалі як Дунілавічы. Ну, і я хочу сказаць, што вось сяляне-даннікі, якія тут жылі, яны, значыцца, даніну плацілі не салам і мясам, а толькі воскам і мёдам. Тут, паважаныя панове, жылі выключна пчалаводы. Бортнікі тут жылі. А бортніца, паважанае панства, лічыцца адным з старадаўнейшых промыслаў у нас на Беларусі. І дзякуй Богу, тут вось бортніцтвам мясцовыя займаюцца і па сённяшні дзень. І дай Бог, каб ніколі вось пчолкі не пакідалі вось нашу Беларусь. А яшчэ, паважанае панства, расказваюць, што ўсе колісь бортнікі былі чараўнікамі, ось, але добрымі чараўнікамі, яны былі такія белыя калдуны. Ну, бо пчолкі, яны ж былі, значыць, на службе ў Бога, а бортнікі пчолак даглядалі. І з пчалінага воску, вось, рабілі свечкі і ставілі Богу. Ну, а Дунілавічы, яны стаяць на беразе вось гэтага возера Свідна і расказваюць, што гэтыя бортнікі вось сваімі таварыствамі ўлетку збіраліся тут ля гэтага возера і на чаўнах плылі на сярэдзіну возера, каб ніхто і тут не падслухаў, і вялі свае там тайныя бортніцкія размовы, а пасля, кажа, тут зацягвалі песню. Шуміць годзе того правачка, на плаче стужить його давачка. Плаче стужить, що виридає, дай на біду шлях поглядає.
Ну, князі гальшанскія, паважанае панство, яны вельмі шанавалі вось Дунілавічы, ганарыліся імі, значыцца. І пасля вось Юрія Семёновича тут пачаў ладарыць ягоны сын Александр. Адбылося гэта ў 1473 годзе. Якраз у гэтым годзе браты гальшанскія, ну, дзялілі спадчыну вось бацькі свайго Юрія паміж сабою. Ну, і Александр, значыцца, па некаторых чутках вось звярнуўся да братоў так. Ён кажа, што хлопцы, вось вы як сабе хочаце ад Дунілавіча аддавайце мне. Ты чаму? Ну, як чаму? Чаму? Справа ў тым, што там бортнікі жывуць, а я і сам ляпчолак пакорпацца вось люблю. Нядаўна 2 калоды зрабіў, дык хачу вось прывесіў Дунілавіча ды ўсцягнуць на дуб, няхай пчолкі сядаюць вось ды пырхае там. Ну, браты паглядзелі, вот, Александр, ну, справа твоя, хочаш, забірай сабе Дунілавічы. Александр Юрьевич, паважаны, ён сам як пчолка быў, ён вельмі працавіты такі дзядзька быў, значыцца. Ён і пчолкай паспяваў заняцца і дзяржаўнымі справамі. Ён адначасова з'яўляўся вось і, значыцца, кашталянам віленскім і старостай берасцейскім. І жанаты ён быў з Соф'яй з роду Судзімонтавічаў. І з ёю, значыцца, у яго нарадзілася 4 дзяўчынкі і 3 хлапчукі. Значыцца, гэта Януш, вось Юрый і Павел. Дык вось, паважаны, калі Александр памёр, дык Паўлу вось перайшлі менавіта Дунілавічы. І Павел, значыцца, Александрович Гальшанскі, ён лічыцца адным з таленавіцейшых прадстаўнікоў гэтага знакамітага роду князёў гальшанскіх. Павел Гальшанскі, паважанае панство, ён займаўся выхаваннем вось будучага вялікага князя і караля Рэчы Паспалітай Жыгімонта Аўгуста. Вось, ну і паколькі Павел Гальшанскі быў асоба духоўная, значыцца, жанаты не быў, дзяцей у яго не было. Ну, а з Жыгімонтам Аўгустам яны былі яшчэ і сябрамі, то ён склаў тэстамент аб перадачы ўсіх сваіх маёнткаў вось свайму сябру і вялікаму князю Жыгімонту Аўгусту. Ну і вось калі ўжо Дунілавічы сталі уласнасцю вялікага князя Жыгімонта Аўгуста, ну то на той час гэта ўжо было мястэчка Ашмянскага павета Віленскага ваяводства. Жыгімонту Аўгусту Дунілавічы, кажуць, належалі недоўга. Гавораць, што недзе праз год ён іх падараваў сваім сябрам Радзівілам, Мікалаю Радзівілу. Ну, з Радзівіламі, значыцца, вялікі князь сябраваў і дапамагаў ім чым мог. Ну, а пасля Радзівілаў жаны трапляюць, значыцца, Дунілавічы да такога Яна Дмітровича Долмат-Ісайкоўскага. Вось якім чынам, не ведаю, праўда. Але вядома тое, што вось Долмат-Ісайкоўскі вось тут, на Гандлёвай плошчы, на гэтай гары ставіць драўляны касцёл і асвяшчае ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. Касцёл Пятра і Паўла, паважаныя, тут прастаяў аж да 1900 году, а там патрапіла яго маланка, і ён згарэў. Дык вось мясцовыя жыхары распавядаюць, што, значыцца, вось пад касцёлам, вось тут, пад этой гарою, ёсць склеп вялізны. І вось падчас Першай сусветнай вайны у гэтым склепе тут, у гэтай гары, хаваліся людзі. І тыя людзі расказвалі, што яны сядзелі тут у гэтым склепе на нейкіх вялізных трунах. І тыя труны тут у гэтай гары стаяць тут і па сённяшні дзень. Калі вось, паважанае панство, ішла вайна ў 1920 годзе паміж Польшчай і Саветамі, то вось каля Дунілавіча тут адбыўся бой. І загінула шмат, значыцца, і чырвонаармейцаў, і палякаў. І на месцы бою там іх і пахавалі тады. Ну, а вось калі ўжо Дунілавіч сталі польскімі крэсамі, то ў 30-е гады недзе вось мясцовая шляхта сабралася і зрабіла перапахаванне. І вось тут, на гэтую гару, дзе стаяў Петрапаўлаўскі касцёл, побач са склепам была выкапаная брацкая магіла, і тут усіх разам і пахавалі. І палякаў, і чырвонаармейцаў, як кажуць, перад Богам стаяць усім аднолькава. Ну і тут быў зроблены вось гэты мемарыял, і стаяў тут помнік незалежнасці Польшчы, калона, а на калоне оржал бялы. І на адкрыццё гэта мемарыяла вось сюды прыязджаў нават тагачасны прэзідэнт Польшчы Ігнацій Масціцкі. Cuda zacnie i wspaniałe echo zabrzmiało, aby nasze oziębiałe serce zadrżało. Już po wszystkich krajach
слине слава świętej Filomeny, módl się za nami. Oto święte, cudne ciało z dawnych popiołów, z noc ciemnych, jaśnie się stało z podziemnych dołów. Tyś to Panno. Ян Дмитрович Долмат Ісайкоўскі, ён тут пабудаваў касцёл святых Пятра і Паўла, а ягоная ўнучка Альжбета разам са сваім мужам, другім ужо Крыштафам Белазорам, насупраць таго касцёла пабудавалі тут невялічкі мураваны касцёл. Ну і сюды яны запрасілі манахаў дамініканцаў, і манахі-дамініканцы будуюць тут кляштар. Вось тут, на гэтым месцы, дзе зараз стаіць плябань, стаяў панове двухпавярховы дамініканскі кляштар мураваны, але да нашых дзён, панове, ён не захаваўся. А ў 1769 годзе манахі-дамініканцы пры кляштары тут будуюць гэты новы цагляны касцёл і асвячаюць ў гонар Святой Троіцы. Ну, але, правда, калі адбыўся падзел Рэчы Паспалітай, наша тэрыторыя ўвайшла ў склад Расійскай імперіі, то у нас тут пачаліся паўстанні супраць Расійскай імперіі, і дамініканцы падтрымлівалі паўстанцаў. І пасля паўстання Кастуся Каліноўскага дамініканскі кляштар быў зачынены, а касцёл гэты быў перададзены праваслаўным вернікам. І толькі ў 1919 годзе храм ізноў быў вернуты каталікам. На вялікі жаль, той двухпавярховы мураваны кляштар не захаваўся, а касцёл ён дзейнічае тут і па сённяшні дзень. Гэты касцёл, паважаныя, ён адзіны на Беларусі, у якім ёсць двух'ярусны алтар. Такога двух'яруснага алтара няма ні ў адным касцёле Беларусі. І над алтаром, паважаны, ёсць старажытны абраз Маці Божай Ларатанскай. Яна лічыцца заступніцай пілотаў. І гэты абраз, падараваў віленскі біскуп на пачатку 17 стагоддзя Альжбеце Белазор, якая была фундатаркай тут першага мураванага касцёла, і пры якой у Дунілавічы прыбылі манахі-дамініканцы.
У сярэдзіне 19 стагоддзя, паважаныя, Дунілавічы былі цэнтрам воласці Вілейскага павета. І тут на той час на Гандлёвай плошчы 2 разы на год праходзілі кірмашы. А яшчэ тут тады было народнае вучылішча, 8 крам, 4 карчмы. А вось тут на рэчцы Заражанка стаяў вадзяны млын і сукнавальня. Пазней вось гэты вадзяны млын перарабілі паной пад электрастанцыю. І тут была свая электрастанцыя, якая электрычнасцю забяспечвала амаль усё мястэчка. У мястэчку Дунілавічы, паважаныя, калісьці жыло вельмі шмат яўрэяў. Ну і тут было аж 3 сінагогі. Адна сінагога была такая артадаксальная, якую наведвалі толькі багатыя яўрэі. Адна была для бедных, а адна была для ўсіх, як бы. Там збіраліся яўрэі на вялікія святы і на сходы ў той сінагозе. А вось могілкі тут былі толькі адны, і тут хавалі і багатых, і бедных. Was machst du etwas Mäuschele, der kennt dich nur in Blick. Du bist gewesen mein Haberl, mit Jahren viel zurück. Und euch in Heider haben wir gelehrten Saal benannt. Es steht vor mir der Rebbe noch. Падчас Другой сусветнай вайны фашысты усіх яўрэяў Дунілавіч сагналі тут у гета і трымалі іх у гета, яны жылі. Ну і вось яўрэі вырашылі выкупіцца ад фашыстаў. І яны, сабралі ўсе каштоўнасці, якія ў іх былі, ўсё золата, срэбра, і на сходзе парашылі аддаць яму самому такому, паважанаму, надзейнаму чалавеку, які пайшоў, аддаў да немцаў, і каб усіх выпусцілі. Але гэты вось чалавек аказаўся не такі надзейны. І ён з гэтым скарбам пайшоў не да немцаў, а стаў уцякаць. І уцякаць ён стаў вось па возеры гэтым, на беразе якога і стаяць Дунілавічы. Якраз лёд тады яшчэ быў нетрывалы, гэта была восень, і ён праваліўся з усім скарбам пад лёд. Вось той яўрэйскі скарб і па сённяшні дзень ляжыць вось на дне гэтага бледнага возера. Ой, noch jene gute Jorn, zwängt das Herz noch weint. Ну, а што, панове, да уладароў вось Дунілавіч, то пасля Долмат і Сайкоўскіх тут уладарылі Белазоры, а пасля Бжастоўскія, там Янішэўскія. Ну, а апошнімі уладарамі гэта тут былі шляхцічы Тышкевічы. Ну, і вось у Тышкевіча, вось тут якраз на гэтым самым месцы на беразе возера стаяў шыкоўны палац з калонамі, мураваны. І у гэтым палацы, панове, вось падчас Першай сусветнай вайны знаходзіўся рускі штаб. І вось сюды прыязджаў сам рускі цар Мікалай II. І ён знаходзіўся тут у гэтым палацы. Ну, а пакінулі вось Тышкевічы, Дунілавічы
ўжо ў 1939 годзе, калі сюды прыйшлі бальшавікі. І вось цікава, што Юзаф Тышкевіч, апошні ўладар, быў тут з бальшавікамі, і бальшавікі яго не арыштавалі. І вось пра гэтую гісторыю мне тут распавёў мясцовы краязнаўца, вось Хоміч Франц Ігнатавіч, калі ласка. Здарылася так, што сярод камандавання вызваленчай арміі аказаўся аднакашнік Юзафа Тышкевіча па ваеннай вучэльні ў Расіі. Была цёплая сустрэча. Яны ўспаміналі свае юнацкія гады, у выніку чаго Тышкевіч падарыў яму 3 коней са сваёй стайні, а ён паперу, якая дазволіла Тышкевічу беспакарана праехаць усе кардоны на захад. Зараз ад палаца нічога не засталося, акрамя вось гэтага склепа і старых фотаздымкаў. Раней, паважанае панства, тут знаходзілася аж 3 касцёлы. Гэта вот Свята-Троіцкі касцёл, касцёл Пятра і Паўла, і быў яшчэ касцёл Міхаіла Арханёла, які празываўся чырвоным касцёлам, бо быў пафарбаваны ў чырвоны колер. Гэта мястэчка вельмі старажытнае, аб чым сведчыць яшчэ тое, што тут знаходзіцца аж 7 старажытных могілак. Вось гэта, напрыклад, могілкі завуцца чырвонымі, бо побач стаяў чырвоны касцёл, і тут амаль хавалі толькі шляхту. І тут захаваліся яшчэ такія колішнія шляхецкія магілы і вось гэты склеп шляхцічаў длужнеўскіх. Дунілавічы, паважаны, гэта вельмі такая цудоўная, прыгожая мясціна, якая вось знаходзіцца якраз паміж вось 2 азёр і 2 рэчак. І жывуць тут панове вельмі шчырыя, добрыя, добразычлівыя людзі. Я б сказаў, простыя людзі, якія збіраюць нават простыя рэчы. Простые словы, простые рэчы, хлеб на столе, полный у печи. Гэта так проста, гэта так добра, як з головою залезть под ковдру. Простые словы, простые рэчы, простые словы, простые рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзеньку прыйдзе новы, добра начмане, добра начманове. Простыя словы,
Вось мясцовыя жыхары мне распавялі, што ёсць яшчэ да паходжання назовы. Яны кажуць, што вось Дунілавічы завецца, значыцца, вёска, так, ад балцкага слова «дунакс». Гэта слово азначае вось балоцістая мясціна. Ну, мясціны тут, панове, сапраўды вось вельмі балоцістыя. І Дунілавічы стаяць пасярод вялізных двух азёр. І тут яшчэ такая гісторыя, кажа, здарылася, што тапілася вось у аднаго дзядзькі жонка. Ну і чуць не ўтапілася, значыцца, ну і падала ў суд на яго. Ну і выклікалі гэтага дзядзька ў міліцыю, уже дапытаецца: дзядзька, чаму ты вось жонку не ратаваў, калі натапілася? Дык ён кажа: хлопцы, хіба я ведаю, што натопіцца? Яна раўла так, як кожен дзень раве. Дзяўчаты, бывае, мяняйце танальнасць, а лепш за ўсё зусім не сварыцца. Ну, поспеха вам і ўсё самага найлепшага. Да пабачэння! Не туды. Всяго найлепшага!